Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Я віншую усіх з початком літа, з самими довгими канікулами і з Міжнародним днем оборони дітей. Гэта так здорово, коли стільки свят у один день. Привітання, дівчинки і хлопчики. О, салют, Буслик. Віншую тебе, Топочка, і з початком літа, і з днем дітей. Дякуй. Буслик, а гэта ты для мяне падарункі падрыхтаваў? Де подарунки? Ну во, хіба не іх ты ў радок выставіў? Не, гэта мае цацкі. Я за імі гуляў, а потым паставіў акуратна на стол. Сёння ж святочны дзень, усё павінна быць прыгожа. Ды ну, гэта было не абавязкова рабіць. Чаму? Дарослыя заўсёды гавораць: пагуляў, складзі цацкі на месца, ці пачытаў кніжку, вярні яе на палічку. Ай, гэта ўсё дзеці ведаюць, але сёння ж асаблівы дзень. Чаму? Ну і дзівак ты, Буслик. Сам жа мяне павіншаваў з днём дзяцей. Ну так, першы дзень лета, свята ўсіх дзяцей. Сёння ў кожным парку спявалі, танцавалі, спектаклі паказвалі, і конкурсы праводзілі. Усё дзеля таго, каб нам малым было весела. А так і было. А сёння дзеці самыя галоўныя. Гэта так. Нам сёння столькі ўвагі было, столькі ўсяго прыемнага. А што гэта значыць? Не ведаю. Ай, мог бы і здагадацца. Пра што здагадацца? Ну, Буслик, а вось пра што? Калі свята дзяцей, дзеці могуць забыцца на ўсе правілы. Гэта як? А вельмі проста. Сёння дзень дзяцей. Значыць, дзеці могуць рабіць усё, што заўгодна. І ўсе гэтыя акуратныя радочкі цацак не абавязкова рабіць. Топочка, а хто тады парадак у нашым пакойчыку навядзе? Як хто? О, дарослыя! Яны ж павінны нас абараняць. Не, нешта я сумняваюся. Не трэба сумнявацца. Рабі хутчэй шурум-бурум і весяліся. Карыстайся момантам. Такі ж цудоўны дзень! Буслик, ну што ты сядзіш, а? Долучайся, сёння трэба гарэзіць і многа-многа смяяцца. Я зараз. Буслик, ну чаму ты не весялішся? Ну, я прызвычаіўся вечарам у гучныя гульні не гуляць, не скакаць і не крычаць. Таму мне не вельмі звыкла зараз так весяліцца. Ай, Буслик, зноў ты пра нейкія правілы. Забывайся на іх. Свята працягваецца! Бабах! Добрый вечер, гуделки-гляделки, мои милые. Віншую вас со святом. Ой, прывітанне, Надзейка-чарадзейка. Дзякуй. Добрый вечер, Надеечка! Ты принесла нам подарунки и присмаки? Частуйтеся, калі ласка. Дякуй. Але я гляджу, у вас на столе такі беспарадак, што няма месца, каб прысмакі паставіць. У мяне быў парадак, але тата сказаў, што сёння ён не абавязковы. Ой, напэўна, прыйдзецца прысмакі прынесці у другі раз. Надейка, что ты такое говоришь?
Давай сюди свої цукерки. У нас же свято. Это значит, что детям треба їсти много-много солодкого. Много-много солодкого? Ні у якім разі. Я не дозволю, каб у моїх гуделок-гляділок животики разболеліся. Але свято ж! Свята гэта не значыць наедацца салодкім і ствараць беспарадак. Ну чаму не? А вы самі уявіце, цукерак налопаецеся, зубы і жываты так забаляць. А потом долгий час придется без присмаков обыходиться. Ой, не вельми хочется. Ой, Надейка, а правда, что у свята можно не прибирать цацки и книжки? Можете правесці невялікі эксперымент. Параскідаць усе цацкі і так усё да ранку і пакінуць. И что отрымается? Уявіце, прыйдзе новы дзень, вы захочаце пагуляць і... И начнем шукать цацки у великой кучи. Цікава, ці хутка вы справіцеся з гэтай задачай? Думаю, что хутка не отрымается, потому что все цацки станут одной великой горой. Ой, а может отрыматься, что мы увогуле ничего не отшукаем? Вось і прыйдзецца запланаваную гульню адкласці. Ой, а яшчэ придется поплакать, потому что цацки згубились. Няма цацкі, няма настрою. Ой, а ўсё з-за того, что мы забыліся на правілы у свята. Ой, раней ніколі не думал, что правила паводзінаў и настрой так звязаны. Значит, усе правила не просто так придуманы. Дзеля таго, каб нам было лягчэй і бяспечней. Ой-ой-ой, Надеечка, значит, веселость на День детей отменяется? Што ты, Топа, гуляць і весяліцца нават неабходна, а яшчэ трэба дарыць усмешкі адзін аднаму. И только после гульняў трэба раскласці ўсё па сваіх месцах. Тады у нас будзе заўсёды і добры настрой, і больш часу для любимых заняткаў. Цудоўна, што вы гэта зразумелі. А зараз што па нашых правілах? О, надышоў час глядзець мультфільм. Топачка, а яшчэ складаць цацкі. Я дапамагу вам, гудзелкі-глядзелкі, мае мілыя. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Нават у свята трэба своечасова адпраўляцца спаць. Чистим зубки, мыем дворики и бяжим у ложечки на мягкие подушечки. Добраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых і прыгожых сноў, мае гудзелкі-глядзелкі, мілыя. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. С белой зайки все в леске, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с
сна.